уводзенай у гісторыю Беларусі. Прывітанне, сябры! Я спадар Дзяніс, настаўнік гісторыі. Я раскажу вам усё, што ведаю пра гісторыю нашай краіны. Пра тое, як выглядала наша зямля, калі цалкам была пакрытая лёдам. Пра тое, як адзін з нашых князёў умеў абарочвацца ваўклакам і каршуном. Пра тое, як у вялікага Вітаўта скралі карону. Пра тое, як наш кароль выклікаў прывід сваёй каханай. Пра тое, якія экзатычныя стравы трапілі на стол да нашай шляхты з Італіі, і яшчэ пра вельмі шмат цікавых рэчаў. Мы прызвычаіліся да таго, што бачым вакол у паўсядзённым жыцці. Але так было не заўсёды. Шмат стагоддзяў таму жыццё чалавека моцна адрознівалася ад нашага. Паступова ў развіцці чалавецтва адбываліся вельмі важныя змены. Яны не абмінулі і беларускія землі. Карэнныя пераўтварэнні ў грамадстве, у спосабах вытворчасці, у прыладах працы дазваляюць вылучыць перыяды гісторыі. На якія ж перыяды падзяляецца гісторыя Беларусі? Як мы даведваемся пра змены і асаблівасці жыцця нашых продкаў? Давайце разбірацца. Навошта ведаць гісторыю сваёй зямлі? Кожнаму чалавеку варта ведаць традыцыі сваіх продкаў, іх учынкі і дасягненні. Усе мы памятаем уласнае мінулае. Таксама трэба памятаць мінулае сваёй краіны. Толькі тады можна лічыць сябе часткай супольнасці беларускага народа. Досвед нашых продкаў дапаможа нам пазбегнуць памылак у будучыні. Ён падкажа, хто мы такія і адкуль узяліся на гэтай зямлі. Паспрыяе нам у гэтым навука гісторыя. Менавіта яна вывучае вопыт асобных людзей, суполак, народаў, досвед чалавецтва, назапашаны ім на працягу ўсяго развіцця. Гісторыя не праходзіць бясследна. Яе подых мы адчуваем паўсюль, у назвах гарадоў, вуліц, рэк, азёр, у імёнах і прозвішчах. Гісторыя стварае трывалую сувязь пакаленняў. Веданне гэтай навукі даніна памяці нашым продкам. Сваёй руплівай працай яны стварылі наш з вамі дабрабыт. У гісторыі былі не толькі поспехі і мірнае жыццё, але і страты. І найбольш жахлівая для чалавецтва з'ява – вайна. Гісторыя дае нам прыклады, як пазбегнуць канфліктаў, як вырашыць тыя ці іншыя праблемы ў жыцці грамадства. Веданне мінулага нашай зямлі таксама дазваляе зразумець, як лепш пабудаваць стасункі з суседзямі. Гісторыя Беларусі. Частка сусветнай гісторыі. Мінулае нашых продкаў нельга разглядаць асобна ад мінулага ўсяго чалавецтва. Гісторыя Беларусі развівалася па тых самых законах, што і сусветная гісторыя. Беларуская зямля заўсёды была цесна звязаная з далёкімі і блізкімі землямі. Адтуль да нас прыйшлі першыя людзі. У сваім развіцці яны прайшлі тыя ж перыяды, што і іншыя народы. Яны навучыліся апрацоўваць зямлю, гадаваць жывёлу, вырабляць металічныя рэчы. Беларускія землі адчувалі ўплыў з усходу і захаду. З канца 10-га стагоддзя да нас прыйшло хрысціянства ўсходняга ўзору, а з канца 14-га стагоддзя пачало пераважваць каталіцтва. Гэта спрыяла наладжванню цесных сувязяў з усёй Еўропай. На землі нашых продкаў прыходзілі таленавітыя іншаземцы. Яны прыносілі з сабою разнастайныя традыцыі і досвед. Нашы продкі таксама упісалі свае імёны ў гісторыю іншых краін. Таму гісторыя Беларусі з'яўляецца неад'емнай часткай сусветнай гісторыі. Сябры, прывітанне! Да мяне ў госці сёння прыйшла цудоўная дзяўчына Наталка Хартанюк. Яна, дарэчы, настаўніца англійскай мовы. Слухайце, а давайте запытаемся ў Наталкі, каго яна ведае з беларускіх гістарычных постацей. Наталка, слухай, а які твой любімы беларус альбо чалавек з беларускай гісторыі? Ёсць такі. Дарагі майму сэрцу Казімір Лышчынскі, таму што ён заўжды быў такой легендай. Ён мяне так страшна прыгаломшвала, ўражвала. Яго спалілі. І зусім у цывілізаваны час. Слухай,
Гэта не той, якога спалілі за тое, што напісаў трактат, нібыта трактат аб неіснаванні Бога. Ага. А ты ведала, што ён напісаў яшчэ трактат аб існаванні Бога. Але пра гэта яны рашылі не ўпамінаць, да? Хто з нашых цудоўных, слаўных беларускіх продкаў мог размаўляць на добрай, слушнай, такой спраўнай, класнай ангельскай мове? Слухай. А я ведаю, ёсць такі. Андрэй Тадевуш Бонавентура Касцюшка. Дакладна! Так, ён жа ж ваяваў за незалежнасць Злучаных Штатаў Амерыкі. Яго помнік стаіць у Вашынгтоне. Ну, Ты бачыш, і сяброў, напэўна, там завёў шмат? канешне. Я размаўляю, думаю, што ён выдатна размаўляў па-англійску. Ён нават бы мог выкладаць англійскую мову. І не сумнеюся, калі ўжо так пабываўшы в Амерыцы, не проста так. А ты ведаеш цікавы факт, што самая высокая гара ў Аўстраліі не дзе-небудзь блізка каля нас, а ў Аўстраліі названы імем Тадевуша Касцюшкі. Дзеці, слухайце, калі вы будзеце глядзець наш гістарычны праект, то вы даведаецеся не толькі пра Казіміра Лышчынскага і Тадевуша Касцюшку, а пра вельмі шмат знакамітых беларусаў, якія пакінулі свой след у сусветнай гісторыі. На якія перыяды падзяляецца гісторыя Беларусі? Перыядызацыя гісторыі – гэта падзел яе на пэўныя адрэзкі часу. Перыяды. На працягу кожнага перыяду пачыналася, развівалася і заканчвалася якая-небудзь важная падзея або з'ява. Старажытная гісторыя Беларусі падзяляецца на каменны век. На тэрыторыі Беларусі пачаўся ад 100 тысячаў да 30 тысячаў гадоў таму і працягваўся да канца 3-го тысячагоддзя да нашай эры. Ён падзяляецца на старажытны, сярэдні і новы каменны век. Бронзавы век пачаўся ў 2-м тысячагоддзі да нашай эры і працягваўся да канца 8-го стагоддзя да нашай эры. І жалезны век пачаўся ў 7-м стагоддзі і скончыўся ў 5-м стагоддзі нашай эры. На змену старажытнаму часу прыйшлі сярэднія вякі. Яны працягваліся з канца 5-го стагоддзя і да канца 15-го стагоддзя. Сярэднявечча таксама падзяляецца на 3 перыяды. Першы перыяд – ранняе сярэднявечча. Ён ахопліваў час рассялення славян на тэрыторыі Беларусі. Другі перыяд – высокае сярэднявечча. Гэта час існавання на тэрыторыі Беларусі старажытных княстваў і ўзнікнення Вялікага княства Літоўскага. Трэці перыяд – позняе сярэднявечча. У гэты перыяд дасягнула свайго росквіту Вялікае княства Літоўскае. У яго склад увайшлі ўсе беларускія землі. Рэчавыя крыніцы ў вывучэнні гісторыі. Сапраўднае навуковае спасціжэнне гісторыі магчыма толькі на падставе крыніц. Для засваення кожнага перыяду большае значэнне мае пэўны від крыніц. Для першабытнага часу і ранняе сярэднявечча гэта рэчавыя крыніцы. Іх знаходзяць пры археалагічных раскопках. Цікавы факт, што артефактам, такой археалагічнай знаходкай, рэчавай крыніцай можна лічыць шахматную фігуру каня. Чым гэта цікава? Што раней гісторыкі думалі, што першыя шахматы на тэрыторыі ўсёй Кіеўскай Русі знайшлі ў 12 стагоддзі, а пасля дзякуючы раскопкам на Менскім гарадзішчы знайшлі фігурку каня, зроблена з ласінага рога. І яна датуецца 11 стагоддзям. Значыцца, самую першую шахматную фігуру на тэрыторыі ўсёй Кіеўскай Русі знайшлі на Беларусі. Увогуле, на Беларусі вельмі шмат знаходзілі шахматных фігурак. Гэта сведчыць пра тое, што беларусы былі вельмі інтэлектуальнымі і адукаванымі людзьмі. Ну, дурні ж у шахматы не гуляюць, праўда? Пісьмовыя крыніцы ў вывучэнні гісторыі. Са з'яўленнем пісьменнасці людзі пачалі запісваць звесткі аб жыцці. Ужо з канца 10 стагоддзя сустракаюцца першыя прыклады пісьменнасці ў нашых продкаў. У 11 стагоддзі з'явіліся першыя гістарычныя творы. Паведамленні ў іх запісваліся па гадах. Раней год называўся лета, таму іх называлі летапісамі. Найбольш старажытны з захаваных летапісаў быў складзены манахам Нестрам у Кіеве каля 1113 года. Ён называецца «Аповесць мінулых гадоў».
У гэтым творы расказваецца пра з'яўленне славян на тэрыторыі Беларусі, пра першых полацкіх князёў, пра пачатак раздрабленне полацкага княства. Працягам аповесці мінулых гадоў сталі пазнейшыя мясцовыя летапісы. Магчыма, свой летапіс быў складзены і ў Полацку. Пазней летапісы ствараліся і ў вялікім княстве літоўскім. З цягам часу з'явіліся іншыя пісьмовыя крыніцы. Гэта былі апавяданні пра выдатных людзей царквы. Такія апавяданні называліся жыцеі. Таксама былі зборнікі законаў, граматы і дагаворы. Звесткі аб гісторыі беларускіх зямель траплялі і ў іншаземныя крыніцы, польскія хронікі і скандынаўскія сагі. Напрыклад, існаваў радзівілаўскі летапіс, створаны ў 15 стагоддзі. Ён быў створаны князем са славутага роду радзівілаў. З яго пра гісторыю можна даведацца не толькі з тэксту летапісу, але і з невялікіх каляровых малюнкаў, якія называюцца мініяцюрамі. Іх у летапісе больш за 600. На думку гісторыкаў, гэта сапраўдныя вокны, скрозь якія можна глядзець на зніклы свет нашай старажытнай бацькаўшчыны. З развіццём гаспадаркі і культуры на беларускіх землях назапашвалася ўсё больш рэчавых і пісьмовых крыніц. Дзейнасць вялікіх князёў літоўскіх знайшла адлюстраванне ў прывілеях і граматах. У іх вызначаліся правы пэўных груп насельніцтва і ўсіх жыхароў дзяржавы. На працягу ўсёй гісторыі нашы продкі пакідалі сляды сваёй дзейнасці. Дзякуючы ім, зараз мы даведваемся аб жыцці чалавека на тэрыторыі Беларусі ў розныя перыяды. А яшчэ яго імем названы самая высокая гара ў Аўстраліі. Аўстралія як гавораць? Па-аўстралійску. Па-англійску. Ну, па-англійску.